Завтра жыхары рэгіёна змогуць звярнуцца з пытаннямі да кіраўніцтва абласной дзяржаўтаінспекцыі. З 9 до 11 гадзін у аддзеле ўнутраных справ Гомельскага райвыканкама адбудзецца прыём грамадзян. Акрамя таго, па нумары 51 17 59 будзе працаваць прамая тэлефонная лінія. На пытанні, якія тычацца дзейнасці абласной дзяржаўтаінспекцыі, адкажа начальнік управлення ДАІ управлення ўнутраных справ Гомельскага аблвыканкама Андрэй Гаркуша.